Массовое узгаранне палёў пад прыезд Лукашэнкі – супадзенне? Змены, якія можна будзе намацаць з часам, ад жніўня чарговыя новаўвядзенні. Як палепшыцца жыццё беларусаў? Няма таго, што раньш было. Бульбяныя палеткі радзеюць, традыцыі знікаюць. Пад пагрозу гвалту альбо асаромлення колькасць вымагальніцтваў павялічылася ў разы. Хіба гэта тая ж мірная і спакойная Беларусь? Везлі дробнымі партыямі, каб потым збіраць на вялікія грошы. Колькі гадоў турмы зараз даюць за махлярствы пры нясплаце мытных пошлінаў. Вось оно пачалося. Шлях да ўраджаю ў 12 мільёнаў тонн перапыніўся агнём. Услед за Лукашэнкам на Берасейшчыну пацягнуліся і пажары. Наўмысна падпал ці прыродныя. Карыстальнікі сетак пачалі паведамляць пра ўзгаранне на палях. Гэтыя агонь і дым заўважылі ля вёскі Пяскі Берасейскага раёну, а гэта гарыць поле ў Кобрынскім раёне. Запалаў прэс-падборшчык, пра які вось-вось з гонарам узгадваў Лукашэнка, як пра айчынны гонар, не горшы за імпартныя аналагі. Сінім полымем гарэлі рулоны саломы і сцярня. Гэта ніжняя частка сцябла злакаў і зерневых культураў. Для тушэння пажару самыя працаўнікі гаспадаркі праводзілі апашку палаючага поля. Жнівень прыносіць беларусам адразу некалькі важных зменаў. Вырасце фінансавая дапамога ў сістэме сацыяльных выплатаў, зменяцца правілы ў памежнай зоне, а банкі і перавознікі пачнуць працаваць паводле новых патрабаванняў. З 1 жніўня бюджэт пражытковага мінімуму павялічваецца да 530 рублёў. Разам з ім вырастуць дапамогі на дзяцей, памер аліментаў, даплаты да пенсіяў, адрасная сацыяльная падтрымка і дапамога на пахаванне. Таксама Нацбанк працягвае курс на зніжэнне ставак, а некаторыя банкі ўводзяць новыя камісіі і абмежаванні на асобныя аперацыі. Ёсць змены і для жыхароў памежжа. З 6 жніўня пашыраецца спіс дакументаў, якія мусяць быць у наяўнасці, калі асоба знаходзіцца ў памежнай зоне. Спрашчаецца транзіт да месца жыхарства, замежнікі змогуць афармляць пропуск у электронным выглядзе. Акрамя таго, са жніўня мяняюцца правілы справаздачнасці. Для перавознікаў пачынае працу сервіс А1П для аплаты з мабільнага рахунку, а выпускнікі ВНУ і каледжаў прыступаюць да абавязковай адпрацоўкі па размеркаванні. Гэта норма прымусовай адпраўкі маладых адмыслоўцаў менавіта ў тыя месцы працы, якія палічуць найбольш незапатрабаванымі, захаваецца як мінімум на некалькі гадоў. У Менску ў 2 разы вырасла колькасць зарэгістраваных вымагальніцтваў. У студзені-чэрвені 2026 года ў сталіцы было зарэгістравана 205 вымагальніцтваў. Гэта ў 2,3 разы больш, чым за аналагічны перыяд 2025 года. Такую інфармацыю падаў пракурор сталіцы Олег Лаўрухін. Як перадае прэс-служба Генпракуратуры, фактаў махлярства ў Менску стала больш на 13,7%. Рост з 1583 да 1800. Таксама ў сталіцы азначаецца рост удзельнай вагі злачынстваў учыненых групай асобаў з 6,9% до 7,2%. Пра гэта пракуроры распавялі ў чацвер, а ўжо ў пятніцу стала вядома, што таксама ўдвая больш вырасла колькасць вымагальніцтваў і ў Гарадзенскай вобласці. Летась было зафіксавана 29 выпадкаў за ўвесь год. Сёлета ўжо 61 толькі за паўгоддзя. Амаль на 10% узрасла колькасць кіберзлачынстваў. Беларуская сістэма проста патанула ў іх і не дае рады хоць часткова апантаць. Беларусь імкліва страчвае статус буйнога вытворцы і экспарцёра бульбы, піша люстэрка са спасылкаю на выданне Think Tanks Pro. Некамерцыйны аналітычны праект, створаны журналістамі з мэтаю папулярызацыі дзейнасці даследавальніцкіх цэнтраў, што вывучаюць Беларусь. Як паведамляюць аналітыкі, менавіта беларусы з'яўляюцца сусветнымі лідарамі па колькасці спажывання бульбы, але яе вырошчванне ў апошнія гады стала рэзка скарачацца. У мінулым 2025 ужо назіраўся дэфіцыт кораніплоду. Лукашенко хацеў апраўдацца, маўляў, брахня, няма дэфіцыту. Гэта не сумленныя камерсанты вывезлі ўсю бульбу ў Расею, але выйшла ўсё вельмі няўклюдна. З некалі буйнога экспарцёра Беларусь ператварылася ў краіну, якая сутыкнулася з дэфіцытам другога хлеба. Паводле рэйтынгу спажывання на душу насельніцтва 2026 года, які публікуецца potatoinsights.com, Беларусь заняла ў ім першае месца. Гадавое спажыванне бульбы на аднаго жыхара ў нашай краіне складае 170 кілаграмаў. Наступная ў рэйтынгу Украіна, яна ідзе з прыкметным адставаннем. Там спажываюць толькі 130 кілаграмаў у год. На трэцім месцы размясціўся Казахстан, 110 кілаграмаў, на чацвёртым Расея, 105 кілаграмаў, замыкае пяцёрку лідараў Польшча,
99 кілаграмаў. Спажыванне бульбы на аднаго чалавека ў год. Але паводле дадзеных даследавання Think Tanks з 2015 года сама вытворчасць бульбы ў Беларусі скарацілася амаль на 40%. Пры гэтым у суседняй Польшчы спад аказаўся мінімальным, а ў 2025 годзе палякі і зусім сабралі рэкордны ўраджай. У Беларусі ж аб'ёмы вытворчасці практычна не выраслі, нягледзячы на заклікі ўладаў павялічваць пасадкавыя плошчы. Аўтары даследавання адзначаюць, што галоўная асаблівасць Беларусі ў наступным: большую частку бульбы па-ранейшаму вырошчваюць не сельгаспрадпрыемствы і фермеры, а звычайныя людзі на сваіх агародах. Але такіх гаспадарак становіцца ўсё менш, а прафесійныя вытворцы не спяшаюцца займаць іхныя месцы. Эксперты звязваюць гэта з жорсткім дзяржаўным рэгуляваннем коштаў і слабым развіццём фермерства. У Гродзенскай вобласці падчас наглядных мерапрыемстваў інспекцыя дзяржстандарту выявіла ў продажы небяспечную мэблю. Прадукцыя не адпавядала патрабаванням тэхнічнага рэгламенту мытнага звязу аб бяспецы мэблевай прадукцыі па шэрагу ключавых паказнікаў механічнай бяспекі, паведамляе прэс-служба ведомства. Вось табурет «Сімпатыя». Нарматыў мяркуе, што выраб павінен вытрымліваць 10-разовае прыкладанне нагрузкі на сядзенне з вышыні 140 мм без пашкоджанняў. Аднак падчас выпрабаванняў зэдлік разбурыўся адразу пасля 2 цыклаў нагрузкі, а трэба 10. Такі вынік сведчыць аб сур'ёзным адхіленні ад устаноўленых патрабаванняў і стварае карыстальнікам рэальную пагрозу траўмавання. Прадукцыя, якая не адпавядае патрабаванням тэхнічных рэгламентаў, уяўляе прамую пагрозу для спажыўцоў. Аператыўнае выняцце такіх тавараў з продажу – ключавы элемент абароны правоў і бяспекі грамадзянаў, падкрэслілі ў абласной інспекцыі дзяржстандарту. З дэталёвай інфармацыі аб небяспечнай прадукцыі, а таксама аб дакументах, дзеянне якіх спынена, на тэрыторыі Беларусі можна азнаёміцца на дзяржаўным інфармацыйным рэсурсе «Небяспечная прадукцыя». Рэсурс дазваляе адсочваць актуальныя звесткі аб таварах, канфіскаваных з абароту, і служыць інструментам інфармавання як гандлёвых арганізацыяў, так і канчатковых спажыўцоў. Дахі градзенскіх шматпавярховак сталі зонай асаблівай увагі пракуратуры. Яны проста прывабліваюць не толькі бяздомных, але і звычайных аматараў спіртнога, а галоўнае – непаўнагадовых. Падлеткі любяць залезці на вышыню дзеля эфектных селфі і вострых адчуванняў, але пра небяспеку часта і не задумваюцца. Нягледзячы на намаганне камунальных службаў закрыць усе вышынныя месцы, гэта, як правіла, ненадоўга. Навясныя замкі проста зрываюць, каб хутчэй выпіць чарку альбо ўвогуле застацца начаваць там, дзе міліцыя не ходзіць. Пакідаюць пасля сябе смецце, размаляваныя рознымі надпісамі і графіці муры, антысанітарыю. Некаторыя ЖКГ рэагуюць адразу і выпраўляюць недахопы, а для кагосьці гэта не першачарговая справа. Тады пачынаюць актыўнічаць прокуроры, и проблема вырашается. Проводилась проверка на территории Октябрьского района города Гродно. В том числе были обследованы более 15 жилых домов. Частыми нарушениями явились открытые крыши, а также чердачные помещения, в которых были скопления мусора и нарисованные граффити, что свидетельствовало о том, что там пребывали посторонние лица. Подстава для таких рейдов больше, чем сур'ёзныя. У городе уже здараліся трагічныя выпадкі падзення падлеткаў з вышыні. Праверкі абяцаюць продолжить не только у жилых домах, але і ў закінутых будынках. У прокуратуры падкрэсліваюць, свабоднага доступу на дахі быць не павінна, інакш рызыка новай трагедыі застаецца занадта высокай. Аператыўнікамі берасцейскай мытні спыненая супрацьпраўная дзейнасць, накіраваная на ўхіленне ад выплаты мытных плацяжоў у буйным памеры, распачатая крымінальная справа. Пры правядзенні спецыяльных мерапрыемстваў на ўчастку аўтадорогі М1 Е30 супрацоўнікі мытні спынілі транспартавы сродак, якім кіраваў вадзіцель расійскай фірмы. У грузавіку знаходзіліся 312 адзінак рознай тэхнікі замежнай вытворчасці коштам больш за 420 тысяч беларускіх рублёў. Згодна з таварасуправаджальнымі дакументамі, адпраўніком грузу з'яўлялася беларуская юрыдычная асоба. Пасля ўвагу аператыўнікаў прыцягнуў яшчэ адзін аўтамабіль гэтай жа фірмы адпраўніка. У ім знаходзілася яшчэ 219 адзінак аналагічнай тэхнікі коштам звыш чым 240 тысяч беларускіх рублёў. Пры правядзенні праверкі ўстаноўлена, што праз мытную граніцу тэхніка ўвезеная рознымі фізічнымі асобамі пад выглядам тавараў для асабістага карыстання, дробнымі партыямі, а на тэрыторыі Беларусі ўсё збіралася і рушыла ў незаконнае гандлёвае абарачэнне. Сума нясплачаных мытных абавязкаў па двух выяўленых партыях склала амаль 190 тысяч беларускіх рублёў. Берасцейскай мытняй узбуджаная крымінальная справа. Санкцыяй артыкулу прадугледжваецца пакаранне на тэрмін да 6 гадоў пазбаўлення волі. Ад сённяшняга вечару і да раніцы панядзелку глядзіце навіны ад Дзмітра Лупача, у тым ліку і нядзельнае падсумаванне падзеяў тыдня. Бывайце здаровыя і жывіце багата.